дожику маленькому кожны вельмі рад. Кап-кап. Кап-кап-кап. Дождик помогает грибочкам подрастать. Ой, вось уяві, Янушка, пайшоў дождж, а гэта для грибочкаў, як для нас з табой, самы смачны сняданак. О, як сок с печеньем. Як мёд з варэннем. Ой, привітанне, сябры. Добрый вечар. А у нас заўтра абвяшчаецца вялікае грыбное паляванне. Грыбы ў гэтым годзе проста гіганцкія вымахалі. Во, як парасоны, не меншыя. Ого! Не ого, а ого-го. Жартуешь, Полинка. Зусім крышачку. Ой, хутчэй бы завтра. Я грибов назбираю полный кошик. С горой и с коричневыми капелюшиками и с червонными у белую кропочку. Стоп, чырвонай не чапаць. Чому? Такі пригожий гриб. Яркий, у крапинку с беленькой спадничкой на тоненькой ножице. И смачный, пэўна. Гэта атрутны грыб. І называецца ён мухамор. Паспрабуеш і ўсё. Памінай, як звалі. Ой-ой-ой, добра, добра. Ад мухамораў буду трымацца далей. Ой-ой, прабач, я на хвіліначку. Лето, ах, лето. О, яшчэ адзін грибазбіральнік. Салют. І чаго ты так хочаш, Топа? Ой, мне так падабаецца грибы збіраць, таму я хочу, каб лета ніколі не сканчалася. Так не бывае. Ведаю, што не бывае, таму і хачу. Глянь, колькі грибоў я на сваёй ферме назбіраў. Гэта ж мае грибы. Лисички. Ай-яй-яй-яй, хто табе сказаў, што гэта твае грибы? Я лиса, яны лисички. Такие ж пригожие, рыжие, яркие и миниатюрные, як я. Як задаецца. Я, до речі, такую дробязь нават не заўважаю. Толькі грибы-великаны збіраю. Великаны? А хіба такія грибы ёсць? О, вядома, ёсць. А яны смачныя? О, яшчэ якія? Ну, назови хоць адзін. Ой, ну як там яго? Вельмі добры гриб. О, мядзвежий. Правда? Правда, правда. Кожны звер, Топачка, павінен мець свой гриб. Глядзі, толькі не зазнайся. А што будзе таму, хто больш за ўсіх грибоў назбірае? Прыз! Які? Пакуль гэта сакрэт, але няня Палінка абяцала, што ўсім спадабаецца. Ну, Янка, будзе табе гриб-великан, мядзвежий. Ой, а у нас вялікая грибная кампанія збіраецца. Тёма з Нестром далучаюцца. Ой, Палінка, які гриб! Капелюшек вялікий, коричневый, ножка моцная, вось дык знаходка! Ого, такого великана нам не толькі на суп, але і пасушыць, і пасмажыць, на ўсё хопіць. Ух, бачу бы, Топа, маю знаходку. Зараз мы яго за ножку і у кошик. Не, у кошык ён не ўлезе, трэба яго на дзве часткі падзяліць. Так, Яночка. Чакайце! Калі гриб, дык адразу зразаць і ў кошык. Ой-ой-ой. Не каб пасябраваць. Прабачце. А хто тут? Хто? Гриб-великан. До речі, незвичайний. А ви одразу кидацца. Ой, ну прабачце, калі ласка. Мы не хотели вас крыўдзіць. Тут одного пробачьте мало. А што патрэбна? Ну, хоть бы ласунок які. А што вы любіце? Ну, цукерки, мед, печеньки. Ой, як добра! У мяне якраз цукерак цэлы кулёк да чаю прыгатавала. А, толькі як жа вы іх будзеце есці? А вот, кошик, бачите? Вось у яго цукерки і закидывайте. Я праз яго ласуюся. Ого, система! Прямо у кошик кидать? Ага, толькі не промахніцеся. Опа! Оп! Ого! Ось! Вось! Ох! Во! Яшчэ? Усё, цукерки скончилися.
Так хутко? Угу. Няўжо і праўду нічога не засталося? Пусто. А я яшчэ хачу. Ой, Палінка, нейкі дзіўны гэты грыб і вельмі падазроны. Не, просто ён незвычайны. Размаўляць умее, цукеркі любіць. Мы нават з ім пасябравалі. Да рэчы, шаноўныя, а у вас цукерачак часам няма? Я яшчэ не наеўся. Ёсць! А куды кідаць? У кошык? У кошык і паболей. О, дзякую. Ой, што гэта? Цыбуля, тьфу, ой, пячэ. Ой, вады. Ой. Папа, гэта быў ты, ну хітрун. І не сорамна табе? Ой, я проста пажартаваць хацеў, ну а потым не утрымаўся. Мы ведаем, які ты цукеркаешка. Толькі цяпер давядзецца пустую гарбату піць. Не хвалюйцеся. О, вось, цэлых 3 цукеркі. У кошыку схаваліся. Ой, здорово! Усім па цукерачцы. Будзем чай піць і мульцік глядзець. З задавальненнем. Непапраўны ласун! Я гриб, які вміє говорити. Прийом. Зараз у ложачкі, час адпачываць, а заўтра за кошыкі і за грыбамі паляваць. Ой, хутчэй бы заўтра. Я повний кошик грибочків назбираю. А я 2 з гарой. Убачим. Добрай ночы, сябры мае. Приємних. І салодкіх усім снов. Бывайце, маленькія. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.